Лукашенко і Кол дамовіліся пра вызваленне палітвязняў. Сярод тых, хто на волі, наша калежанка Кацярына Андрэева і Эдуард Пальчыс. Тым часам Дональд Трамп чакае Александра Лукашенку ў ЗША. А карткі віза кліентаў Альфа-банку і Белгазпромбанку перасталі працаваць у Еўропе. І увага, у Беларусь ідуць маразы і снег. Пачынаем. Сёння ў Менску адбыліся знакавыя перамовы. Александр Лукашенко прыняў амерыканскую дэлегацыю на чале з адмысловым пасланнікам ЗША ў справах Беларусі Джонам Коулам. Сустрэча, якая трывала больш за 3 гадзіны, прайшла ў падкрэслена прыязнай атмасферы. Бакі абмяняліся абдымкамі, а Лукашенко адкрыта называў сябе прыхільнікам прэзідэнта Трампа, нягледзячы на вострыя геапалітычныя супярэчнасці. Падчас пратакольнай часткі Лукашенко прапанаваў абмеркаваць вайну ў Іране і сітуацыю ў Венесуэле, назваўшы загінулых і зрынутых лідараў гэтых краінаў сваімі сябрамі. Джон Коул назваў меркаванне афіцыйнага Менску, цытата, каштоўным і паабяцаў перадаць пазіцыю Лукашэнкі ў Вашынгтон. Больш за тое, пасланнік анансаваў працу над арганізацыяй візіту Лукашэнкі ў ЗША для ўдзелу ў паседжанні Рады міру. Цэнтральнай тэмай стала пытанне палітвязняў. Лукашенко заявіў, што бакі прыйшлі да пэўнага меркавання і гатовыя выконваць дамоўленасці. Пазней стала вядома, што сярод вызваленых журналістка Белсату Кацярына Андрэева, праваабаронца Наста Лойка, блогер Эдуард Пальчыс, а таксама Кірыл Казей, Дмітрый Кубараў, Александр Казлянка, Мікалай Куляшоў, Сергей Маўшук, Мікіта Залатароў, Кім Самущенка, Павел Шпетны, Дзяніс Жалезка. Спіс неканчатковы і можа абнаўляцца. Дакладна вядома, ЗША здымаюць санкцыі з Белінвестбанка, Банка развіцця Беларусі і Міністэрства фінансаў. Таксама з усіх санкцыйных спісаў выключаны беларуская калійная кампанія і Беларусь Калій. Акрамя гуманітарных пытанняў на парадку дня аднаўлення працы амбасады ЗША ў поўным фармаце і магчыма адкрыццё паветранай прасторы. Лукашенко адкрыта прапанаваў амерыканцам лятаць наўпрост у Беларусь. Тым часам Зянон Пазняк выступіў з высокай ацэнкай дзейнасці прэзідэнта ЗША Дональда Трампа. У сваім апошнім допісе лідар руху «Вольная Беларусь» назваў амерыканскага лідара палітычным геніем, чыя дзеянні ў будучыні стануць прадметам вывучэння ў падручніках паліталогіі. Пазняк адзначыў прадуманасць стратэгіі Трампа ў дачыненні Ірану, Венесуэлы і Беларусі. Паводле палітыка, прэзідэнт ЗША уступіў у, цытата, «пераможны бой з глобалісцкім і сацыялістычным злом», дэманструючы выключную палітычную мэтазгоднасць. Заява Пазняка прагучала на фоне даўняй актывізацыі беларуска-амерыканскіх кантактаў. Палітык падкрэсліў, што цяперашняя гісторыя творыцца, цытата, «разумнымі людзьмі, здольнымі супрацьстаяць фанатызму на сусветнай арэне». Былы палітвязень і лідар народнай грамады Мікалай Статкевіч зрабіў рэзанансную заяву. Інсульт, які ён перанёс у зняволенні, быў справакаваны наўмысна. Палітык апісаў гадаізаляцыю камеры памерам 1,3 метра, дзе ён падоўгу не бачыў неба, нават праз сетку. Іншыя арыштанты казалі, адміністрацыя спрабуе, цытата, змярцвіць яго праз натуральныя прычыны. Пра гэта ён напісаў у сваім тэлеграм-канале. Статкевіч патлумачыў механізм правакацыі хваробы. 3 гады адзінай сувяззю з жонкаю Марынай Адамовіч былі медбандэролі. Аднак у верасні 2025-га, калі месцазнаходжання палітыка хавалі, лекі ад тромбаў яму замянілі на звычайны аспірын. Пазней нават турэмныя дактары кпілі з гэтай замены, прызнаючы, што менавіта яна прывяла да інфаркту мозгу. Такім чынам, у мяне ёсць усе падставы меркаваць, што гэты інсульт быў справакаваны штучна і наўмысна, піша Статкевіч. Палітык дадае, што медыкі турэмных больніцаў зрабілі ўсё, каб мінімізаваць наступствы інсульту. Таму ён не закрануў ніводнай з фізічных функцыяў арганізму, акрамя маўлення. Цяпер Мікалай Статкевіч аднаўляецца, ён рэгулярна займаецца з лагапедам ЗША і ўжо пачаў фізічныя практыкаванні. Пры гэтым палітык дагэтуль застаецца без дакументаў, што ускладняе атрыманне паўнавартаснай медычнай дапамогі. Нягледзячы на гэта, Статкевіч захоўвае баявы настрой. Беларускі Альфа-банк паведаміў пра поўнае спыненне працы сваіх картак віза на тэрыторыі ўсіх краінаў Еўразвязу. Аналагічныя абмежаванні ўведзеныя ў Вялікай Брытаніі, Ісландыі, Ліхтэнштэйне і Нарвегіі. Прычына – атрыманне банкам афіцыйнае паведамленне аб санкцыях.
З 18 сакавіка карты Visa ад Альфа-банку больш не прымаюцца ў замежных крамах, банкаматах і на онлайн-платформах гэтых краінаў. Таксама немагчыма зрабіць перавод з карты на карту праз любыя еўрапейскія сервісы. Фактычна карыстальнікі страцілі доступ да сваіх безнаяўных сродкаў у гэтых рэгіёнах. Кліентам рэкамендуюць выкарыстоўваць карты сістэмы MasterCard, што пакуль працуюць. Сродкі з візаўскіх рахункаў можна перавесці на карты іншых беларускіх банкаў праз сістэму АРІП. Раней банк таксама пацвердзіў праблемы з пуш-паведамленнямі для карыстальнікаў iOS. Пазней таксама і Белгазпромбанк паведаміў, што з 19 сакавіка аперацыі па яго картках Visa ў краінах еўразвязу будуць цалкам заблакаваныя. Забарона тычыцца як фізічных плацяжоў, так і онлайн-сервісаў. Істарычны момант на беларуска-валютнай фондавай біржы. Пасля ўчорашняга штурму долар усё ж такі пераадолеў псіхалагічную адзнаку ў 3 рублі. Сёння амерыканская валюта дадала больш за 2 капейкі і спынілася на ўзроўні 3 рублі 1 капейка і 84 сотыя. Услед за доларам вырасла і еўра, плюс 1,5 копейкі. Яго актуальны курс складае 3 рублі 46 копеек. Падаражэў і кітайскі юань. За 10 адзінак просяць амаль 4 рублі 45 копеек. А вось расійскі рубель працягвае губляць пазіцыі. 100 расійскіх рублёў можна набыць за 3 беларускія рублі і 60 копеек. Тым часам біткоін за сотні крыху прасеў і цяпер таргуецца паблізу адзнакі ў 70 445 долараў. Трохбаковая мірная перамова паміж Украінай, Расіяй і Злучанымі Штатамі прыпыненая. Галоўная прычына замарожвання працэсу сталася вайна ў Іране. Вашынгтон цалкам сканцэнтраваны на сітуацыі на Блізкім Усходзе. Гэту інфармацыю пацвердзілі як у Крамлі, гэтак і ў Міністэрстве замежных справаў Украіны. Конкретныя даты і месца новай сустрэчы для перамоваў пакуль няма. Масква настойвае на вывадзе украінскіх войскаў з Донбасу, заяўляючы пра гатовасць дамагацца сваіх мэтаў узброеным шляхам. Кіеў у сваю чаргу адзначае, што Расія пакуль не дэманструе рэальнай гатовасці да дыпламатыі, хоць рабочыя кантакты паміж камандамі адбываюцца штодня. Адзіны кірунак, дзе ўзаемадзеянне працягваецца, гэта абмен палоннымі і целамі загінулых. Апошні маштабны абмен паводле схемы 500 на 500 прайшоў у пачатку сакавіка. Бакі падкрэсліваюць, што маюць намер дамаўляцца аб новых гуманітарных кроках, нягледзячы на агульную палітычную паўзу. 20 гадоў таму слова плошча ў Беларусі набыло новы сакральны сэнс. Журналістка Любоў Лунёва ў сваёй аўтарскай калонцы на Белсат.eu згадвае, як 19 сакавіка 2006 года звычайная гарадская прастора ператварылася ў сімвал супраціву. Нягледзячы на запалохванні ўладаў дохлымі пацукамі ў водаправодзе і пагрозы смяротным пакаранням, тысячы людзей выйшлі на Кастрычніцкую плошчу. Лунёва апісвае драматызм таго вечара. За 5 хвілінаў да збору праспект здаваўся пустым, а людзі напружана пілі каву ў цэнтральным. Але роўна о 19:55 наведнікі кавярні зладжана ўсталі і выйшлі на вуліцу. Імгненна ўзняліся сотні сцягоў, а сілавікі, якія рассылалі паведамленні пра тэракты, разгублена адступілі перад шматтысячным натоўпам. Час тэмпературных рэкордаў у Беларусі афіцыйна скончыўся. Сіноптыкі папярэджваюць, на змену цяплу ў нашу краіну ідзе халодны фронт. Ужо заўтра, 20 сакавіка, пачынаючы з паўночнага захаду краіны, неба зацягнуць хмары, а месцамі пройдзе дождж з мокрым снегам. Субота прынясе паляпшэнне надвор'я дзякуючы антыцыклону, але ночы застануцца халоднымі, да -4 градусаў. Самая ж марозная ноч чакаецца ў нядзелю, 22 сакавіка. Слупок тэрмометра можа апусціцца да -5. Пры гэтым у дзень сонца прагрэе паветра да цалкам вясенніх +14. Галоўная пагроза гэтых дзён – галалёд і галалёдзіца, што будуць утварацца ў начныя і ранішнія гадзіны. Дзяржаўныя сіноптыкі і эксперты праекту «Метэавайб» кажуць аднагалосна, мяняць зімовыя апоны на летнія пакуль рана. Будьце асцярожныя падчас прагулак і паездак. Вясна бярэ паўзу, каб вярнуцца з новай сілаю на наступным тыдні. На гэтым мы сёння ставім кропку. Беражыце сябе. З вами быў Руслан Ігнатовіч. Пабачымся заўтра.